Беларусь, хай слова гэта будзіць новы дух між нас. Нам добро его мэта і найвышшы нам наказ. Ни сляза, ни стагнанне, ни покора, ни страх. Толькі праца і змаганне — гэта наш да мэты шлях. Беларусі сын ніколі не зрачэцца сваіх праў, знойдзе дужасці да волі, каб нявольнікам не стаў. Дык ці ў шчасця дзень пагодны, ці ў буры дні благім, знайма першы кліч народны, Беларусь перад усім.